Служба бяспекі Александра Лукашэнкі адна з самых закрытых і сакрэтных структур у Беларусі. Колькасць яе супрацоўнікаў, іх імёны і іншыя дэталі вялікая таямніца. Але зараз мы вам раскажам, як працуе гэтая структура, колькі грошай ідзе на ахову Лукашэнкі, а таксама каго са сваіх ахоўнікаў ён зрабіў міністрамі, а каго пасадзіў у турму. Трэба разумець, што служба аховы Лукашэнкі гэта не проста купка плячыстых мужчын у касцюмах, якія атачаюць яго на сустрэчах. Гэта асобнае сілавое ведомство, прычым даволі вялікае. Па розных даных цяпер там служаць каля 1000 чалавек, і на іх працу сыходзяць дзясяткі мільёнаў даляраў. Але так было не заўсёды. На пачатку 90-х да першых прэзідэнцкіх выбараў фактычным кіраўніком Беларусі быў старшыня Верхоўнага Савета. У 1994 перад самымі выбарамі гэтую пасаду займаў Мечыслаў Грыб, які пазней згадваў, што яго ахова складалася ўсяго з 9 чалавек. Прычым гэта былі КДБшнікі, і падпарадкоўваліся яны адпаведна не Грыбу, а свайму начальству з КДБ. Калі ж уладу атрымаў Лукашенко, то ён адразу кардынальна памяняў гэтую сістэму. Ужо праз пару месяцаў ён падпісаў адпаведны указ. Штат ахоўнікаў значна павялічылі і вылучылі ў асобнае ведомства пад назвай «Служба аховы прэзідэнта». І падпарадкоўвацца гэтае ведомства стало ўжо не старшыні КДБ ці нейкаму там міністру, а непасрэдна і выключна Лукашэнку. Выбіраць целаахоўнікаў ён таксама стаў асабіста. Охрана, безопасность президента и других охраняемых лиц не должна быть чрезмерной. Она должна быть достаточной для того, чтобы предотвратить крайности. Прычым у 90-х ахоўнікі Лукашэнкі таксама насілі касцюмы, але, як той казаў, ёсць нюанс. Паглядзіце на гэты здымак 1997 года. Ці здагадаецеся, хто тут адказвае за бяспеку галоўнага цела? Калі што, лукашэнкаўскі ахоўнік вось гэты чалавек справа у дзікаватым спартыўным касцюме. Мы создавали службу практически с нуля. Мы не представляли, какой она должна быть, не знали, чем она должна заниматься. Впервые в истории суверенной Беларуси появилось такое подразделение. Александр Лукашенко стварыў сваю службу бяспекі на базе элітных і самых надзейных сілавых ведомстваў спецназа КДБ «Альфа» і галоўнага ўпраўлення дзяржаховы міністэрства ўнутраных спраў. Акрамя абароны самога Лукашэнкі, яго служба бяспекі займаецца таксама аховай яшчэ 3 беларускіх топ-чыноўнікаў. Прэм'ера, сёння гэта Роман Галоўченка, старшыні Савета Рэспублікі, гэта Качанова, і старшыні палаты прадстаўнікоў парламента, цяпер гэта Ігор Сергіенка. Ну і таксама ахоўваюцца любыя іншыя асобы, на якіх укажа сам Лукашенко, напрыклад, яго дзеці. Вообще, я, наверное, если можно так выразиться, то из охраняемых лиц, наверное, являюсь ветераном. И, наверное, по стажу, наверное, у нас только наш президент побольше. И за все это время я бы не сказал, что я почувствовал какие-то неудобства и какой-то дискомфорт. Нет. Да, может быть, в юности, еще когда 18, 19, 20-летним молодым человеком, где-то для меня это было как-то непривычно, как-то, знаешь, что за тобой кто-то идет, кто-то рядом присутствует. Да, сначала это было непривычно, можно это так назвать. Но с течением времени ты понимаешь, что у каждой медали, наверное, есть 2 стороны. И вот вторая сторона – это рядом с тобой человек, подготовленный человек, который в любую минуту готов не только тебя где-то защитить, но и с которым можно где-то посоветоваться, с которым можно обсудить какие-то вопросы. Это не единожды бывало, то есть это как и помощник тебе. Прычым для так званага аб'екта аховы, як правіла, адмыслова падбіраюць секьюрыці і па паводзінах, і па псіхатыпу, і па полу, бо сярод ахоўнікаў ёсць як мужчыны, так і жанчыны. Прасцей кажучы, каб чыноўніку ці лукашэнкаўскаму сваяку было камфортна побач са сваім ахоўнікам. А ахоўнік у сваю чаргу ведаў і разумеў, як сябе паводзіць, калі што трэба гаварыць, а калі лепш проста памаўчаць. Часам лукашэнкаўская ахова займаецца нават ратаваннем яго сяброў, але пра гэта трошкі пазней. Таксама ахоўнік абавязаны ўмець займацца спортам, які любіць яго начальнік. Прычым гаворка не толькі пра хакей. Напрыклад, лыжы таксама ўваходзяць у праграму абавязковай падрыхтоўкі целаахоўнікаў. Каб падчас візітаў Лукашэнкі на гарналыжныя курорты яны маглі ўпэўнена слізгаць побач і прыглядаць за сваім кліентам. Таксама ў задачы службы аховы Лукашэнкі ўваходзіць бяспека кіраўнікоў замежных дзяржаў і ўрадаў падчас візітаў тых у Беларусь. А самі беларускія целаахоўнікі лятаюць у замежныя краіны перад прыездам туды Лукашэнкі. Спачатку ў такую краіну накіроўваецца так званая група забеспячэння з яго аховы,
якая ўсё рыхтуе, правярае перад прыездам свайго падапечнага. Там специфика еще более сложная. Почему? Потому что там другая страна, другой менталитет, знание языка. И состав сил и средств, который туда привлекается, значительно меньше того состава сил и средств, которые здесь. Здесь, честно, работать намного легче. Увогуле рыхтуюцца лукашэнкаўскія ахоўнікі да самых жорсткіх варыянтаў. У структуру службы бяспекі ўваходзіць нават асобнае антытэрарыстычнае падраздзяленне пад няхітрай назвай анты-Т. Ёсць у ахове і хакеры, якія рыхтуюцца да кібератак, і стралкі, снайперы, якія падчас публічных выступаў Лукашэнкі дзяжураць на дахах дамоў. Акрамя таго, спецыяльна падрыхтаваныя кіроўцы аўтамабіля Лукашэнкі і яго картэджа, якія мусяць быць гатовы да любой нечаканасці. Ёсць і асобная сапёрная група, якая правярае тэрыторыю перад прыездам галоўнага цела. Дарэчы, часам ад гэтага ёсць карысць і звычайным беларусам. Аднойчы лукашэнкаўская ахова правярала маршрут яго картэжа па Віцебшчыне і выпадкова знайшла аж 4000 снарадаў яшчэ з часоў Другой сусветнай вайны. А ў 2014 годзе перад днём незалежнасці ахова Лукашэнкі пахвалілася, што знайшла тайнік з пісталетам. Па афіцыйнай версіі зброя была схаваная непадалёк ад глядацкіх трыбун, якія выстаўляюць для парада. Але ці праўда гэта і што гэта было выдумка спецслужбаў альбо нейкая нягеглая падрыхтоўка да замаху на Лукашэнку, так і не зразумела. Прынамсі, пра іншыя падрабязнасці гэтай справы ці пра затрыманне падазраванага ніхто ніколі не паведамляў. Хаця гэтая служба бяспекі існуе выключна за бюджэтныя грошы, але інфармацыя пра яе засакрэчаная. Афіцыйна гэта называецца, цытата, «працай у рэжыме мінімальнай публічнасці». На будынку, дзе знаходзіцца ведомства, нават няма ніякай шыльды ці указальніка, але ж нейкую інфармацыю пра яго публікуюць самі ўлады, а нешта здабываюць расследавальнікі. Так, у 2022 годзе кіберпартызаны ўзламалі дзяржаўныя базы даных і заявілі, што ў службе аховы Лукашэнкі агулам працуе трошкі больш за 1000 чалавек. А выдаткі на гэтую службу вядомыя з лічбаў дзяржаўнага бюджэта Беларусі. Прычым сумы гэта сур'ёзныя, яны растуць. У 2009 годзе на гэта закладалася $13 мільёнаў, а апошнія 5 гадоў на ахову Лукашэнкі сыходзіць амаль $18 мільёнаў кожны год. На што ідуць гэтыя грошы? Акрамя зарплат, на самую перадавую зброю і тэхніку. На вооружении у нас аппаратура со всего мира. И Соединенных Штатов, и французская, и английская, и израильская. Трапіць на службу ў ахову Лукашэнкі няпроста. Туды бяруць толькі найлепшых прадстаўнікоў сілавых ведомстваў і арміі. Кандыдаты пільна правяраюць, цікавяцца, у якой сям'і ён вырас, хто яго сябры, што кажуць пра яго калегі, а сам ён мусіць прайсці жорсткі адбор і фізічны, і псіхалагічны. Чтобы качественно подготовить сотрудника, значит, он должен готовиться минимум 5 лет. Это быть должен универсальный солдат. Мало того, что он должен знать свою специализацию очень хорошо, он должен быть хорошо подготовлен как психолог, он должен быть хорошо подготовлен как человек военный. Вядомыя таксама і асобы кіраўнікоў гэтай службы, а таксама імёны некаторых пастаянных лукашэнкаўскіх целаахоўнікаў. І вось тут трэба спыніцца падрабязней, бо лёс гэтых людзей склаўся зусім па-рознаму, і некаторыя гісторыі вельмі красамоўныя. Увогуле, самым першым ахоўнікам Лукашэнкі можна назваць Віктара Шэймана. Менавіта ён адказваў за бяспеку ў штабе тады яшчэ кандыдата ў прэзідэнты. Пры Шэймане адбыўся і знакаміты замах на забойства Лукашэнкі. Ну, ці инсценировка такого замаху. Слушай, в 94-м меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца. Падчас перадвыбарчай кампаніі на Віцебшчыне машыну, у якой ехалі Лукашенко і Шэйман, нібыта абстралялі невядомыя. Праўда, следчы эксперымент паказаў, што абстраляць машыну пры умовах, пра якія расказваў Шэйман, было немагчыма. Тым не менш, Шэйман і па сёння застаўся адным з найбліжэйшых паплечнікаў Лукашэнкі. За 30 гадоў ён змяніў цэлы шэраг ключавых пасадаў, ад генпракурора да кіраўніка адміністрацыі, а пасля стаў памочнікам па асаблівых даручэннях. Сярод такіх даручэнняў і наладжвання адносін з патрэбнымі Лукашэнку краінамі. Пакуль быў жывы Уга Чавес, Шэйман займаўся Венесуэлай. Цяпер жа наладжвае сяброўства з Зімбабве і іншымі краінамі Афрыкі. Што тычыцца ўжо афіцыйнай службы бяспекі Лукашэнкі, то ў ёй за гэтыя 30 гадоў змянілася больш за дзясятак кіраўнікоў. Некаторыя, як самы першы кіраўнік Вячеслаў Каралёў, ужо паспелі памерці. Некаторыя выйшлі на пенсію і зніклі з радараў, як Віктар Шынкевіч, які камандаваў аховай з 14 па 16 год. А вось для многіх іншых служба бяспекі Лукашэнкі стала добрым
трамплінам на добрыя дзяржаўныя пасады. Бо калі Лукашенко даверыў гэтым людзям самае галоўнае, самога сябе, то значыць можа даверыць і ўсё астатняе. Тэст на лаяльнасць яны здалі на выдатна, а гэта ў лукашэнкаўскай сістэме заўсёды было больш важным за профільныя веды. Праўда, як мінімум аднаго лукашэнкаўскага ахоўніка гэты трамплін закінуў не ў цёплае чыноўніцкае крэсла, а на нары віцебскай калоніі. Як правіла, для кіраўнікоў лукашэнкаўскай аховы пасля было два шляхі. Першы гэта сілавыя ведомствы, а другі спартыўныя. У сярэдзіне 90-х кіраўнік службы бяспекі Лукашэнкі Юрый Бародзіч адзначыўся збіццём дэпутатаў БНФ падчас іх галадоўкі пратэсту ў будынку парламента. Пасля ж яго зрабілі адказным за хакей. Спачатку Бародзіч кіраваў усёй беларускай хакейнай федэрацыі, а затым мінскім «Дынама». Калі з хакеем не атрымалася, Бародзіча перакінулі ў федэрацыю гандбола на пасаду намесніка. Наступнік Бародзіча, Уладзімір Навумаў, пасля працы ў лукашэнкаўскай ахове аж на 9 гадоў стаў міністрам унутраных спраў. Пры ім адбываўся разгон плошчы 2006 года. Таксама яго падазравалі ў датычнасці да знікнення Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага. Затым была зноў жа федэрацыя хакея, а пасля Масква, дзе былы сілавік жыве і па сёння. Спецслужбіст Леонід Ерін кіраваў службай бяспекі Лукашэнкі ўсяго пару месяцаў. Затым яго паставілі кіраўніком КДБ, адкуль звольнілі за размову з Паўлам Семярынцам і іншымі пратэстоўцамі супраць рэферэндума 2004 года. Пасля Ерын таксама перабраўся ў Маскву, дзе заняў месца дарадцы прэзідэнта расійскай чыгункі. Іншы КДБшнік Геннадзь Нявыглас кіраваў лукашэнкаўскай аховай менш за год. У 2001-м яго знялі, але кар'ера Нявыгласа імкліва пайшла ўгору. Спачатку ён заняў пасаду дзяржаўнага сакратара Рады бяспекі, адну з ключавых у Беларусі. Затым Нявыглас узначальваў перадвыбарчы штаб Лукашэнкі на выбарах 2006 года, пасля чаго стаў кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта. Скончылася ўсё тыпова, не вельмі удалым кіраўніцтвам федэрацыі футбола, а пасля пенсіяй. Наступным адказным за лукашэнкаўскую бяспеку стаў Яўген Дзвярніцкі. Пасля яго нядоўгі час патрымалі на пасадзе намесніка міністра ўнутраных спраў, а затым знайшлі ціхую непрыкметную пасаду ў чынавенстве саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі. Добрую кар'еру зрабіў танкіст Юрый Жадомін, які кіраваў службай бяспекі Лукашэнкі з 2003 па 2007 год. Пасля ён паспеў пабыць і старшынём КДБ, і кіраўніком Рады бяспекі, і міністрам абароны. Але ж самай запамінальнай персонай сярод кіраўнікоў лукашэнкаўскай аховы стаў Андрэй Уцюрын. Яго прызначэнне на гэтую пасаду сімвалізавала новы падыход Лукашэнкі да свайго найважнейшага ведамства. Па-першае, Уцюрын быў значна маладзейшым за сваіх папярэднікаў. Па-другое, яго не запрашалі з нейкай іншай сілавой структуры, а ён быў выхадцам са службы бяспекі, дзе служыў больш за дзясятак гадоў. Ну і на пасадзе кіраўніка гэтай службы Уцюрын пратрымаўся даўжэй за ўсіх іншых, аж 7 гадоў. Па чутках менавіта ён кіраваў аперацыяй па эвакуацыі з Кыргызстана ў Беларусь прэзідэнта Курманбека Бакіева з сям'ёй, калі ў 2010-м у Кыргызстане адбылася рэвалюцыя і Бакіеву пагражала турма. Не меншым даверам карыстаўся Уцюрын і пасля адстаўкі з лукашэнкаўскай аховы. Яго прызначылі намеснікам дзяржсакратара Рады бяспекі. Здавалася б, максімальна надзейны кадр, далей ён пойдзе толькі ўверх, але ж атрымалася зусім наадварот. У 2019-м Уцюрына нечакана затрымаў КДБ. Далей было абвінавачванне ў хабары за лабіраванне інтарэсаў расійскага бізнесмена пры пастаўках абсталявання для сілавікоў. Суд і жорсткі вырак, 12 гадоў калоніі. Разам з ім па гэтай жа справе пасадзілі 16 чалавек. Гэта і дырэктар Белтэлекама Сівадзедаў, і чыноўнікі Міністэрства фінансаў, і менеджеры банкаў, і тыя бізнесмены, якія давалі хабар. Прычым паказальна, што да затрымання КДБ працяглы час сачыла за лукашэнкаўскім ахоўнікам і праслухоўвала яго тэлефон. І, як бачым, недарма. Сёння Андрэй Уцюрын працягвае адбываць свой тэрмін і знаходзіцца за кратамі віцебскай калоніі нумар 3. Пасля лукашэнкаўскай аховай нядоўга кіраваў Андрэй Паўлючэнка. Цяпер ён узначальвае яшчэ больш закрытае ведомства – аператыўна-аналітычны цэнтр. Гэта, калі можна так сказаць, сакрэтныя кіберспецслужбы Лукашэнкі. А з 2017 года і па сёння галоўную службу бяспекі Дмітрый Шахраеў. Пра яго вядома амаль што нічога. Яму 49 гадоў, у маладосці вучыўся на прадаўца, але пасля пайшоў у сілавікі. У ахове Лукашэнкі Шахраеў працуе яшчэ з 90-х. Каб трапіць на нейкую высокую пасаду, зусім не абавязкова ўзначальваць усю лукашэнкаўскую ахову. Дастаткова проста там працаваць. Так, напрыклад, кіраўнік аднаго з падраздзяленняў службы бяспекі Сергей Кавальчук у 2018 годзе
годзе быў прызначаны адразу міністрам спорту. Дарэчы, пасля сыходу са службы бяспекі не бядуе не толькі начальства. Добра складваецца лёсы ў тых, хто працаваў непасрэдна каля цела Лукашэнкі. Як правіла, такіх супрацоўнікаў ахвотна бяруць у службе бяспекі камерцыйных і дзяржаўных структур. Напрыклад, той жа ахоўнік у смешным касцюме са старога здымка, пра якога мы расказвалі ў самым пачатку. Яго завуць Анатоль Чакаеў. Паездзіўшы з Лукашэнкам па Беларусі і свеце, ён сышоў са службы аховы ў 2004 годзе і затым працаваў кіраўніком службы бяспекі Альфа-банка. Цяпер Чакаеву ўжо за 70, і хутчэй за ўсё ён даўно на пенсіі. Асобы ж цяперашніх блізкіх да цела ахоўнікаў высветліў партал «Зеркала». Узрост у іх розны, а вось біяграфіі падобныя. Выхадцы з сілавых падраздзяленняў, як правіла, з досведам дзюдо, самба ці іншага падобнага спорту, але асаблівую увагу на сябе звяртае адзін персанаж – 48-гадовы Аляксей Ляшкевіч. Апошнім часам гэты ахоўнік быў амаль заўсёды побач з Лукашэнкам, лятаў з ім і ў Расію, і ў Эміраты, і нават у Афрыку. Таксама яго можна заўважыць на вядомым відэа 2020 года. Вось ён, у кепачцы. Ляшкевіч нават гуляе ў хакей, у мінскай аматарскай лізе, але ў вельмі няпростай камандзе. Называецца яна «Бастыён-2», у ёй таксама гуляе старэйшы сын Лукашэнкі Віктар, а трэніруе каманду лукашэнкаўскі фаварыт Дмітрый Баскаў. З гэтым ахоўнікам звязаная трагікамічная гісторыя. Апошнім часам Ляшкевіч перастаў з'яўляцца побач з Лукашэнкам, і адначасова некаторыя ананімныя тэлеграм-каналы пачалі пісаць, што нейкага асабістага ахоўніка Лукашэнкі атруцілі падчас паездкі ў Пецярбург. Імя не называлася, але ж сцвярджалася, што ахоўнік пасля памёр. Але гэта можна ўпэўнена абвергнуць. З Ляшкевічам усё добра, бо ніякіх пацверджанняў пра атручванне кагосьці са службы бяспекі так і не з'явілася. А той Аляксей Ляшкевіч жывы і здаровы, яшчэ месяц таму коўзаўся ў хакей разам з Віктарам Лукашэнкам. Так што, магчыма, і самага блізкага да Лукашэнак ахоўніка яшчэ чакае нейкае цёплае крэсла. Калі не чыноўніцкае, то ў нейкай хакейнай структуры. Ну не дарма ж гэта ўсё.